Ой. В голове моей опилки. Не бяда, бо хоць там адны апілкі. Ды крычалкі і смяшылкі сачыняю я, ну проста. Лю! А! Та! Добры вечар, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі, хлопчыкі. О, Нестор, а дзе Яна? І я не ведаю, можа, мы першымі прыйшлі. Ой, здорава! О, можна з Янчынымі цацачкамі пагуляць. Ля-ля. Ой, не раю табе, Топа, ой, не раю. Я не раю, не чапай. Яночка, ты мяне напалохала. Салют, Яначка! Прывітанне. Ой, Яначка, а ты што, хавалася? Я не хавалася, проста мне вельмі, вельмі сумна. Ой, а мне так наоборот весело. Шчасце. Ну так. Яначка, пачакай, Топа, а чаму табе сумна? А і проста я зразумела, што я зусім не прыгожая. Ты што? Чаму ты так вырашыла? Мне адна дзяўчынка так сказала. Ці мала хто што гаворыць. І няўжо ты ёй паверыла? Ну як жа не паверыць? Кажа, вушы ў цябе вялікія і тырчком, а сама ты рыжая. Ой. Так жа і ёсць. Ну, Яначка, ты ў нас самая-самая прыгожая. Яна. Вы проста мяне суцяшаеце. Не-не-не-не, мы праўду кажам. Ліскі павінны быць рыжымі, і вушкі ў іх менавіта такія. Вы сапраўды так думаеце? Вядома, Топа, скажы. Не ведаю, не ведаю. Бывае і прыгажэй. Ось, бачыш. Топа, што ты нарабіў? Што я? Я проста хацеў сказаць, што Яна бывае прыгажэй, калі не плача, а смяецца. А, ты чула, Яначка? Проста ты не даслухала Топа. Ну, перастань, калі ласка, Яна. Пакіньце мяне. Прабач, ну. І не чапайце. Ай-яй-яй, вось жа бяда. Адзін сказаў, не падумаўшы, другая паверыла. І што цяпер рабіць? Ведаю, я прынясу самыя прыгожыя каралі і сукенку. І ў Яны настрой адразу палепшае. Я хутка. Пакуль Нестор вернецца, Яна тут лужыну наплача. О! Ёсць! Ёсць больш хуткі сродак! Чарадзейная палачка! Зараз усё будзе добра! Так, хай сум у цемры застаецца, а Яна весела смяецца! Ну, зусім іншая справа! Вясёлая Яна, што можа быць лепей? А, якія ў цябе смешныя вушы! Чаму яны смешныя? Не ведаю, але вельмі смешныя. Я раней гэтага не заўважала. Нармальныя вушы, вушы як вушы. А шчокі якія! Пу! Вялікія! Окі? Яна, у цябе таксама не маленькія, але ж я не смяюся. Ой, як ты пацешна сярдуеш! Ой-ой-ой-ой-ой. Стол! І што? Не бачыла нічога больш смешнага! Стол! Ой-ой-ой! І стол ёй смешны. Яна цяпер што? З усяго так смяяцца будзе? У пустасмешку ператварылася. Пуста хто? Смешка? Ой, не магу! Ой, не трэба было чапаць гэтую чарадзейную палачку. Чарадзейную палачку? Янка, расчароўвайся! Ну перестань смяяться, кажу! Ой, ну Яночка, ай, ну што ж я нарабіла? Ой, А вось і я, і ўсё прынёс. Нестор, ой, не магу! О, я гляджу, Яночку суцяшаць ужо не трэба. Топа, як табе ўдалося яе рассмяшыць? Звычайна, чарадзейным спосабам. У мяне таксама не ўмею. Так, будзем тэлефанаваць феечцы. Так, няня Паліна, дзе дабрадзей? Вось феечка. Добры вечар, феечка, гэта Нестар. Так, слухайце, нам вельмі патрэбная ваша дапамога. Ну так, гэта з-за гэтага смеху. Справа ў тым, што Топа выпадкова зачараваў Яну. Так, і яна ўвесь час смяецца. Ну, вядома, з Топам будзе асобная размова. Вы дапамажыце, калі ласка, як яе расчараваць, а? Адысці падалей. Топа, Топа, адыдзі ад яе. Адыдзі. Так, адышлі. Пачынайце. Ой, што гэта са мной было? Атрымалася. Дзякуй вялікі. Ой, добра, што ўсё скончылася. Ой. Эх, Топа, Топа. Ну, я ж проста хацеў як лепей. О, затое Яна больш не сумуе. Так, зусім не сумую, за ўсё жыццё столькі не смяялася. О, бачыш, усё добра. Ага. Угу. Добра, што феечка дапамагла. Ох, я так разумею, што сукенка і каралі Яночкі больш не патрэбны. Патрэбныя, патрэбныя. Я потым іх прымеру і яшчэ прыгажэйшай буду. Ура! Яночка больш не сумняваецца ў сваёй прыгажосці. Я зразумела, што дарма крыўдзілася на тую дзяўчынку. Ну хай думае, як хоча. У яе свой густ, а ў мяне свой. І правільна, Яночка, малайчына. А зараз я хачу мульцік паглядзець. Ой, я. Ага, а з табой, Топа, будзе асобная размова. Эх, я разумею, заслужыў. Дык што, мне мульцік нельга? Ну, добра, мульцік разам паглядзім, а размова будзе потым. Дамовіліся. Глядзім. Глядзім. Добры мульцік. І вельмі вясёлы. Яночка, а чаму ты не смяялася? Ой, хопіць з мяне сёння, ну смяялася. А мульцік сапраўды цудоўны. Ну што, час развітвацца з гледачамі, а ў нас з Топам сур'ёзная размова. Нестар, толькі ты на яго не вельмі сварыся. Ён жа хацеў як лепей. Не перажывай. А чаго вы там шушукаецеся? Нічога, нічога. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І цікавых вам прыгод у снах, маленькія. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае.